вас. Як заўсёды, пачнём з таго, што згадаем мінулы выпуск і адкажам на пытанне, на якім фотаздымку Софья Кавалёўская, пра якую мы вялі гаворку. Итак, разбіраем. На третьем фотоздымку у нас усім знакамітая польская пісьменніца беларускага паходжання, чиім імем названа адна з вуліц Гродна – Эліза Ажешка. На другім фотоздымку не менш знакамітая беларуская пісьменніца – Зоська Верас. Ну і безумоўна, на першым фото мы назіраем галоўную гераіню нашага мінулага выпуску – Софію Кавалёўскую. Наш сённяшні выпуск для мяне будзе асаблівым, цёплым і ўзрушаным. Менавіта таму, што я вам раскажу пра маю родную вёску, дзе нарадзілася і правяла дзяцінства. Згадзіцеся, самыя родныя мясціны немагчыма забыць, пра іх хочацца гаварыць і ўзгадваць. Вось такі я вырашыла з вамі падзяліцца. І толькі гэта ўнутранае падабенства дало мне тады шчаслівае адчуванне рэальнасці, таго фантастычнага хараства, што буяла вакол адной з найпрыгажэйшых вёсак Беларусі – Кракоткі. Менавіта так апісаў маю родную вёску, вялікую Кракотку Уладзімір Караткевіч. Калі прыязджаеш у Кракотку, здалёк правага боку вітае гасцей свята Зосіма-Саваціўскі Вялікакракоцкі мужчынскі манастыр. У 1883 годзе каля могілак быў пабудаваны храм з каменя. Цяпер ён аднаўляецца, разбудоўваецца і пашыраецца. Але знакамітая вялікая Кракотка найперш тым, што тут яшчэ ў 1927 годзе пры гуртку таварыства беларускай школы вясковая моладзь заснавала бібліятэку-чытальню, якую назвалі імем народнага паэта Беларусі Янкі Купалы. Усе акупацыі і войны перажыла слаўная купалаўская бібліятэка, а вось сённяшні час перажыць не змагла. Шкада. Сёння будынак слаўнай купалаўскай бібліятэкі пустуе, у ім гуляе вецер, і ён амаль разбураны. Людзі, якія часта наведваюць вёску, ўжо і не ведаюць пра бібліятэку. Кракотка вельмі гасцінная і адкрытая для людзей з усіх куткоў свету. Не здзіўляйцеся, я не памылілась. Так, з усяго свету, асабліва летам, спяшаюцца да нас і сёння, найперш да святой крыніцы. Галоўная яе каштоўнасць – лекаванне. Існуе думка, што жывая вадзіца дапамагае асабліва пры хваробах вачэй, а таксама страўнікавых захворваннях, знімае галоўны боль. Толькі спажываць яе, кажуць святары, трэба з верай. Дарэчы, чысціня і хімічны склад вады уражвае як вернікаў, так і вучоных. Вёска ды вёска, скажыце вы, але ў нас і людзі таленавітыя жылі. Кракотка, як і зараз уся Беларусь, ганарыцца такімі людзьмі, як Мікола Аручка, Рыгор Акулевіч, усе нашы, родненькія, кракоцкія, як кажуць у нас. Мой цэлы свет. Вялікая Кракотка, часоў бурлівых родны мацярык. Была Кракотка, як рака ў паводку. Была Кракотка, гнеў, і боль, і крык. Кракотка – гэта хвойны пах узлесся, гняздо за пазухай зялёных гор. З таго гнязда заклікатала песня, што клікала з нізіны. Гэй, дазор! У Беларусі ёсць свая, маленькая Швейцарыя, і гэта вялікая Кракотка, якая заклікае вас у чароўныя прыгодніцтвы. Ну і напрыканцы пытанне. Які манастыр вы зараз бачыце на сваіх экранах? Жыровіцкі манастыр, Лаўрышаўскі манастыр, Успенскі манастыр. Адказ ўжо ў наступным выпуску. Да сустрэчы!